Выкананне пенсіённага заканадаўства пад кантролем. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў патрабуе жорсткай выканаўчай дысцыпліны ад кіраўнікоў. Віцебск гатовы прыняць славянскі базар. Аргкамітэт азнаёміўся з ходам падрыхтоўкі міжнароднага форуму. Кастынг на тэлеканале Віцебск выходзіць на фінішную прамую. Знаёмім з прэтэндэнтамі на перамогу. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Глыбоцкі раён занесены на рэспубліканскую дошку гонару. Адпаведны указ падпісаны прэзідэнтам Беларусі. Прадстаўнік Віцебскай вобласці азначаны за дасягненне найлепшых паказчыкаў у сферы сацыяльна-эканамічнага развіцця па выніках 2017 года. Усяго ў гэтай намінацыі вызначаны 44 пераможцы. Цырымонія адкрыцця адноўленай рэспубліканскай дошкі гонару па традыцыі адбудзецца напярэдадні 3 ліпеня Дня незалежнасці Беларусі. Штогод на Віцебшчыне прызначаецца да 6 тысяч новых пенсій. Пытанні якасці і тэрмінаў падрыхтоўкі дакументаў, неабходных для ажыццяўлення выплат, выклікаюць нямала нараканняў у грамадзян. Пра выкананне кіраўнікамі арганізацыі патрабаванняў заканадаўства аб пенсіённым забеспячэнні гаварылі на пасяджэнні аблвыканкама. Асаблівая ўвага звярталася на падрыхтоўку спецыялістаў, адказных за афармленне неабходных дакументаў. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. На Віцебшчыне кожны чацвёрты жыхар пенсіянер. Праблем з выплатамі пенсій няма. І гэта пры тым, што запазычанасць перад фондам сацыяльнай абароны ў рэгіёне вялікая – 16 мільёнаў рублёў, 60% ад усёй запазычанасці па рэспубліцы. Аднак сітуацыя не крытычная. Большую занепакоенасць у спецыяліста выклікае часам безадказнасць і непрафесійнасць з боку наймальнікаў, якія па заканадаўстве абавязаны прадаставіць неабходныя дакументы для прызначэння пенсіі сваім работнікам. І наколькі хутка і якасна яны гэта зробяць, залежит своечасовость и правильность выплат. Если не хватает каких-то документов, у нанимателя и у самого лица, претендующего на назначение пенсии, будет месяц на то, чтобы эти документы донести в управление социальной защиты. Если в течение месяца эти документы не представлены, человеку может быть отказано в назначении пенсии, либо пенсия может быть назначена в меньшем размере, и человек потеряет реальные деньги. Вот это одна из, наверное, главных проблем, но она касается не только Витебской области, это проблема всей страны. У апошнія 2-3 гады ситуация з якасцю падрыхтоўкі дакументаў для прызначэння пенсій у вобласці палепшылася. Тым не менш, за парушэнню працадаўцамі тэрмінаў іх прадастаўлення людзі не могуць аформіць пенсію своечасова і вымушаны абіваць парогі кабінетаў чыноўнікаў. Іх такіх прыкладаў нямала. Наибольшие суммы недоплат в 2017 году образовались по этой причине в системе образования Витебского облсполкома, есть в Росонском районе, у ряда предприятий города Витебска. Причина – это у всех нарушений. Сменяемость кадров, которые ответственны за представление документов для назначения пенсии, и отсутствие необходимого опыта у вновь принятых работ. І тут банальная фраза «кадры вырашаюць усё» набывае асаблівую значнасць. Кіраўнік вобласці запатрабаваў перагледзець кадравы состав спецыялістаў, адказных за падрыхтоўку дакументаў для прызначэння пенсій. Мы формируем кадровый реестр из того, кто в должности рядом стоит, а не из реальных, профессиональных качеств того или другого специалиста или человека. И зачастую как раз у нас грамотные, толковые люди, они где-то на вторых-третьих ролях, мы их не видим, мы их должны увидеть сегодня. Прафесійны падыход і высокая адказнасць спецыялістаў на месцах дазволяць пазбегнуць парушэнняў патрабаванняў пенсіённага заканадаўства. Галоўнае – забяспечыць камфортныя і зручныя умовы для людзей. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск. 97% жыхароў вёсак Аршанскага района задаволены новай крамай «Еўраопт». Аб гэтым гавораць вынікі даследавання Інстытута сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук. А 96% рэспандэнтаў гавораць аб тым, што новы гандлёвы сервіс задавальняе іх больш, чым старыя формы сельскага гандлю, як па асартыменту, так і па кошце. Пры гэтым у большасці населеных пунктаў, дзе праводзілася апытанне, станоўчую адзнаку «Еўраопту» далі 100% апытаных вяскоўцаў. Чым прыцягнуў магазин сваіх покупников у наступном сюжете. Возрождение села не иначе. Чуть ли не наперебой рассказывают нам жители деревни Зубревичи. Единственный на все село магазин преобразился сразу после смены владельца. Тут ассортимент такой, что вы знаете, что мы его не видели раньше, можно сказать. А теперь вообще, благодаря всему этому, знаете, и жить как-то веселее стало. Раньше мы ездили в Оршу со списком. И что купили, что еще не докупили. А сейчас все это дома. Практически
Дети приезжают, мы им заказы не делаем. Вместительные стеллажи с овощами – это первое, на что местный фельдшер Ирина Столбова обратила внимание. А еще всегда свежие фрукты, хлеб и молоко. Поменялась продуктовая корзина, потому что я прихожу сюда, каждый день свежие овощи беру. Огурец, хлебушек очень свежий, которого мы не видели всегда. У нас хлеб был не такой, а сейчас мы обалдели от чего. Впрочем, к хорошему здесь привыкли быстро. Средний чек от 10 рублей и выше. И почти в каждой корзинке замечаем товар удачи. Конечно, мы все думаем что-нибудь выиграть. У нас еще как бы в деревне никто не получалось, что большой приз. Но вот дочка моя в январе месяце выиграла 1000. Оценили местный и новый формат – самообслуживание. Продавец, конечно, всегда подскажет и поможет, но и покупатель теперь любой товар может досконально изучить еще до покупки. Взял в руку, посмотрел, нравится – забрал, не нравится – поставил. Вот это вот что хорошо. Как результат, абсолютный рекорд положительных отзывов о новых магазинах. Что ж, теперь главное не останавливаться, а Евроопт готов работать на селе. Планы у белорусского ритейлера амбициозные. Товарооборот в сельских магазинах увеличился в среднем более чем в 2 раза, что говорит о том, что жители сел Аршанского района большую часть покупок стали делать в магазинах своих населенных пунктах, а не отправляться за покупками в соседние города. Евроопт готов взять на комплексное обслуживание сельские населенные пункты любого района, в котором потребкооперация столкнулась с трудностями в работе, а также надеяться на дальнейшее эффективное сотрудничество с представителями Белкомсоюза и местных властей в работе на селе в дальнейшем. Развитие торговли в белорусской глубинке – приоритетная задача компании. Только за этот год в планах открытие 200 магазинов в сельской местности. Впрочем, жители Аршанского района этому только рады. Теперь домой всегда возвращаются с полными сумками. Нет, шутят здесь, своя ноша не тянет. Віцебск гатовы да 27-го міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар». Старшыня рэспубліканскага арганізацыйнага камітэта, намеснік прэм'ер-міністра Беларусі Васіль Жарко падвёў вынікі работы вялікай каманды, якая рыхтавала горад да свята мастацтваў. Кое-где что-то надо дошлифовать, но в целом глобально все сделано. Я уверен в том, что «Славянский базар» пройдет на высоком организационном уровне с новой творческой составляющей концертной программы, гала-концерта, открытия. К нам приезжают гости из 41 страны, много журналистов, высокие гости. Мотивом является объявленный в стране главой государства год малой Родины. Поэтому все наше творчество, все изыскания наших режиссерско-постановочных групп направлены на раскрытие этой темы разнообразными выразительными средствами. Афіцыйнае адкрыццё форуму адбудзецца 12 ліпеня, але святочныя мерапрыемствы стартуюць за некалькі дзён да гэтай даты. У фестывальнай афішы больш за 120 мерапрыемстваў, якія пройдуць на розных пляцоўках. Асаблівая ўвага дзіцячаму і даросламу конкурсам. Кожны фестывальны дзень будзе насычаны разнастайнымі праектамі. З асаблівым размахам 14 ліпеня ў суботу пройдзе Дзень моладзі. У праграме адразу некалькі фестываляў, работа інтэрактыўных экспазіцый, спартыўнае спаборніцтва. Упершыню пройдзе фестываль дваровых гульняў. Білеты на фестываль уже набылі прадстаўнікі дзесяткаў краін, сярод якіх Японія і Канада. Самыя яскравыя моманты форуму пакажам і мы. Акрамя рэпартажаў з фестывальных пляцовак, тэлерадыёкампаніі запланаваны прамыя трансляцыі з прэс-цэнтра «Зорных гадзін». У тэатральнай сустрэчы 27-го міжнароднага фестывалю мастацтва ў «Славянскі базар» у Віцебску ўключаны 10 пастановак. Свае спектаклі прывязуць на віцебскую сцэну трупы з Беларусі, Расіі і Латвіі. Афішу тэатральных сустрэч вывучыў Віктор Праліч. Афішы міжнароднага фестывалю мастацтва ў «Славянскі базар» у Віцебску стракацяць не толькі імёнамі зорак эстрады, але і гучнымі акцёрскімі і рэжысёрскімі прозвішчамі. Праект «Тэатральныя сустрэчы» сёлета адзначае паўналецце – 18 год. Чем можно удивить зрителя витебского, искушенного и всех, кто приедет на наш фестиваль? Удивить трудно, скажу сразу. Потому что за эти годы более сотни спектаклей и более, ну не знаю, более сотни, наверное, самых ярких театральных звезд. Надо подобрать таким образом афишу театральную, чтобы были представлены не только выдающиеся звезды, но еще и спектаклі разнажанравыя. Тэатральная сустрэча адкрывае знакамітая Ганна Карэніна расійскага сучаснага мастацкага тэатра. І гэта не адзіная яго пастаноўка на віцебскіх падмостках. Святлана Том, Алексей Шэнін, Ганна Терехова і Вячеслав Грышачкін парадуюць публіку спектаклем «Каліфарнійская танга». Адзін з самых папулярных расійскіх акцёраў, Олег Меншыкаў, прывязе на «Славянскі базар» спектакль-канцэрт аркестр Мары «Медь». Вытрымкі са сваёй кнігі ўспамінаў ён прачытае ў суправаджэнні аркестра, які праілюструе смешныя і сумныя гісторыі жыцця зоркі.
Тэатр на паўднёвым захадзе Масквы, які стаў за час існавання тэатральных сустрэч шчырым сябрам фестывалю, парадуе гледачоў двума спектаклямі, у тым ліку і містычным трылерам па п'есе Гоголя «Ігракі». Кажуць, такога Гоголя мала хто бачыў. Усяго ў афішы для прыхільнікаў мельпамены 10 пастановак самых запатрабаваных і знакамітых тэатраў Беларусі, Расіі і Латвіі, а наведаць гастролямі Віцебск для іх вялікі гонар. Витебск у всех на устах в мире это легендарный город. Он известен, многие не знают, как пишется это слово, понимаете? Хотя ему почти 44 года. Но все знают Шагала, все знают художественную школу Витебскую, Пена, Малевича, ну и так далее и тому подобное. Поэтому Витебск, конечно же, воспринимается это как подарок, я вам честно скажу. Сцэны тэатральных сустрэч 2018 стане нацыянальны драматычны тэатр імя Якуба Коласа, які прыме 8 пастановак, 2 пакажуць на сцэне канцэртнай залы Віцебск. Між тым, квіткоў у касах засталося ўжо няшмат, як і часу да адкрыцця славянскага базару. Віктор Праліч і Александр Рындзін. Навіны Віцебск. Фінал кастынгу на тэлеканале «Віцебск» працягваецца. Прэтэндэнтаў на перамогу засталося ўсяго 5. У апошнім этапе ім трэба самім знайсці гасцей і справіцца з прамым эфірам вячэрняга Віцебска ў ролі вядучых. Напярэдадні фіналу мы яшчэ раз знаёмім тэлегледачоў з найбольш стойкімі героямі адбору. Сярод іх Александр Козлоў. Актер, спортсмен, музыка и фанат комиксаў. Усё гэта пра Александра Козлова. Летась актер беларускага тэатра «Лялька» паступіў у Расійскі інстытут тэатральнага мастацтва «ГІТІС». Удзельнік заключнага этапу адбору на тэлеканале «Віцебск» прызнаецца, пакуль гэта самае сур'ёзнае дасягненне ў жыцці. Але толькі пакуль наперадзе фінал кастынгу, а пасля перамогі яго чакае дарога ў Голливуд. Саша сур'ёзна збіраецца пакарыць знакамітую фабрыку мрояў. У планах агучка анимации и здымки у кино. Проголодалась? Ты понимаешь, что меня подставил? Понимаешь? Вот они там сейчас сидят. Я могу не пройти из-за тебя. Все, иди. Спасибо. Александр Козлоў выкладае акцёрскае майстэрства і рыторыку ў мадэльнай школе, гуляе ў футбол, займаецца акрабатыкай, асвойвае гітару, марыць сабраць уласны рок-гурт і з'яўляецца прыхільнікам кампаніі Marvel. Некалькі тыдняў таму з сябрам нават рабілі касплей на прэм'еру фільма «Чалавек-павук». На кастынг тэлерадыёкампаніі «Віцебск» Саша трапіў дзякуючы сваёй бабулі, якая ўбачыла рэкламу адбору па тэлевізары. Хлопец вырашыў паспрабаваць свае сілы і ўпэўнена дайшоў да финалу. Александр Козлов покорил всю женскую часть нашего жюри своей харизмой, своим голосом. Это отметили и руководитель радио, и режиссеры телевидения обратили на это внимание. Он неплохо уже показал себя на радио, но мне почему-то кажется, что ему более интересно телевидение, и я, например, буду с особым интересом наблюдать за тем, как он покажет себя в роли телеведущего. Александр Козлоў перакананы, пакарыць любую вяршыню можна толькі не спыняючыся на дасягнутым. Сваім галоўным козырам лічыць харызму, ператвараць мары ў мэты і крочыць да іх цвёрда і ўпэўнена. Дэвіз варты фіналіста, які верыць у перамогу. Артур Смалякоў, навіны Віцебск. 29 чэрвеня у Віцебску з 20:00 до 21:30 падчас правядзення рэпетыцыі мерапрыемстваў, прысвечаных Дню незалежнасці Рэспублікі Беларусь, будзе перакрыты рух транспарту па вуліцы Леніна на ўчастку ад Маскоўскага праспекта да вуліцы Праўды. Рух аўтобусаў у гэты час будзе арганізаваны па вуліцы Смаленскай і вуліцы генерала Белабародова. Тралейбусныя маршруты нумар 1 і нумар 8 будуць рухацца з мікрараёна Фрунзе да вуліцы Жасткова, а таксама ад вакзала Смаленскага рынку па праспекце Фрунзе. Тралейбусы па праспекце Чарняхоўскага будуць рухацца да плошчы Перамогі. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па Віцебскай вобласці чакаецца пераменная воблачнасць, ноччу без ападкаў, днём магчымы кароткачасовыя дажджы. Вецер пераменных напрамкаў 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +13-18, днём 24-29 цяпла.
У Витебску таксама пераменная воблачнасць, ноччу без ападкаў, днём магчымы кароткачасовы дождж. Вецер пераменных напрамкаў 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы плюс 14-16, днём 25-27 градусаў вышэй за 0.